Беларуская дзяўчына ратуе нямецкага салдата, што адмовіўся яе забіць, і выдае яго за свайго нямога брата. Сярод здрады і нянавісці нараджаецца каханне, якое вучыць прабачаць. Прэм'ера драмы «Немой» адбылася дзесяцігоддзя таму. Пастаноўка стала лаўрэатам першай нацыянальнай прэміі ў 5 номінацыях, заслужыла прызнанне і з цягам часу схавалася ў закулісье Купалаўскага. Але цяпер спектакль Александра Гарцуева аднавілі. 75 гадоў вялікай перамогі, і кіраўніцтву тэатра падалося, што найлепшым будзе не рабіць нейкі новы спектакль, каб адзначыць гэтую дату, а ўзнавіць спектакль, які ўжо заваяваў аўтарытэт у гледача, завоевал его любовь. Наконец змянения, скажем так, ніяких. Полное абсолютное возобновление того, что было сделано 10 годов тому. Спектакль «Немой» поставленный по оповести Олеся Адамовича. Письменнику, критику и громадскому деячу была присвячена выстава у каминной зале Купаловского театра. Экспозицию можно было поглядеть у день показу драмы. Проект нашего Национально-экономічного театра імя Янкі Купалы Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры. Таму што на сцэну вярнуўся спектакль «Немой», які пастаўлены па аповесці Алеся Адамовича «Нямко». Мы зрабілі выставу, якая прысвечана жыццю і творчасці Алеся Адамовича. Алесь Адамович мы шестидесятники, так мы и назвали. Пастаноўку «Немой» па аповесці Алеся Адамовича аднавілі ў гонар 75-годдзя вялікай перамогі. У найбліжэйшы час у Нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы паказу гэтай драмы не плануюць.